Першы дзень навенны. З успамінаў сястры Луцыі пра аб'яўленне Маці Божай у Фаціме. 13 мая 1917 года мы з Гіяцынтай і Францішкам бавіліся на вяршыні скалы Кова-да-Ірыя. Мы будавалі мур вакол густых кустоў, калі нечакана ўбачылі нешта накшталт маланкі. «Ідзем лепш дадому», — сказала я маім сваякам. «Пачынае зіхацець, можа пачацца бура». «Добра», — казалі яны. Мы пачалі сыходзіць са схілу, паганяючы авечак у бок дарогі. Калі мы дайшлі амаль да сярэдзіны схілу, каля вялікага дуба мы зноў убачылі ззянне, а пасля таго, як зрабілі некалькі крокаў наперад, убачылі на скальным дубе спадарыню у белай сукенцы, прамянеючую, як сонца. Яна зіхацела святлом яснейшым за сонечныя промні, што свецяць праз краштальнае начынне з вадой. Здзіўленыя гэтай візіяй, мы спыніліся. Мы былі так блізка, што знаходзіліся ў межах святла, якое яе ахінала, ці якім яна праменявала, больш-менш за адлегласць 1,5 метра. Потым нашая дарагая спадарыня сказала: «Не бойцеся, я нічога вам не зраблю». «Адкуль вы, спадарыня?» – запыталася я. «З неба», – адказала яна. «А чаго спадарыня ад мяне хоча?» «Я прыйшла вас папрасіць, каб вы прыходзілі сюды на працягу 6 чарговых месяцаў, 13 числа у тую самую гадзіну. Потым я скажу, хто я і чаго жадаю». «Ці я пайду да неба?» – спыталася я спадарыню. «Так. А Гіяцынта?» «Таксама. А Францішак?» «Таксама, але павінен яшчэ маліцца шмат ружанцаў». Спадарыня спыталася: «Ці вы хочаце ахвяравацца Богу, каб зносіць усе цярпенні, якія Ён вам пашле як узнагароду за грахі, якімі яго абражаюць, і як просьбу аб навяртанні грэшнікаў?» «Так, хочам». «Вы павінны будзеце шмат выцерпець, але ласка Божая будзе вашай моцай». Кажучы гэтыя апошнія словы, яна расклала свае далоні, перадаючы нам настолькі моцнае святло, як бы водблеск, выплываючы з яе рук. Гэтае святло прасякнула нас унутры, да самай глыбіні душы, і зрабіла так, што мы ўбачылі сябе ў Богу, які з'яўляецца нашым святлом больш выразна, чым у найлепшым люстры. Пад уплывам унутранага імпульсу, які нам таксама быў перададзены, мы ўпалі на калені і вельмі пабожна паўтаралі: «О найсвяцейшая Тройца, праслаўляю Цябе! Мой Божа, люблю Цябе у найсвяцейшым сакраменце». Праз хвіліну нашая дарагая спадарыня дадала: «Штодзённа маліцеся на ружанцы, каб выпрасіць супакой для свету і канец вайны». Потым пачала спакойна ўзносіцца ў бок усходу і нарэшце знікла ў бясконцай далечыні. Святло, якое яе ахінала, здавалася
суправаджала яе ў дарозе да нябеснай прасторы. Таму мы часта казалі, што бачылі, як адчыняецца неба. Фацімскія малітвы. О Божа, веру ў Цябе, праслаўляю Цябе, давяраю Табе і люблю Цябе. Прашу ў Цябе прабачэння для тых, хто не верыць у Цябе, не праслаўляе Цябе, не давярае Табе і не любіць Цябе. Амэн. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. З літаніі да беззаганнага сэрца Марыі. Сэрца Марыі, пры зачацці грэхам незакранутае, маліся за нас. Сэрца Марыі, ласкі поўнае, маліся за нас. Сэрца Марыі, з сэрцам Езуса найбліжэй з'яднанае, маліся за нас. Беззаганнае сэрца Марыі, Ты палаеш дасканалай любоўю да сэрца Езуса, а для нас, грэшнікаў, Ты заўсёды самае міласэрнае і чулае. Выпрасі нам у сэрца Пана Езуса, Збавіцеля нашага, ласкі, аб якіх просім праз Тваё заступніцтва падчас гэтай навенны. О, мама міласэрнасці, заступіся за нас, а боскае сэрца Езуса дзеля сыноўскай любові, якую будзе заўсёды мець да Цябе, несумненна выслухае Цябе. Амэн. Малітва на заканчэнне. Пане Божа ўсемагутны, праз Твайго адзінароднага Сына, які сваім жыццём, балеснай мукаю, смерцю і з мёртвых паўстаннем адкупіў нас для вечнага збаўлення, молім Цябе, удзялі нам тыя ласкі, аб якіх пакорна просім падчас гэтай навенны. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы, якая аб'яўлялася ў Фаціме. Навучы нас, каб, разважаючы над таямніцамі святога ружанца беззаганнай Панны Марыі, мы ўмелі годна наследаваць тое, што яны змяшчаюць, і атрымалі тое, што яны абяцаюць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста. Амэн. Святыя Францішак і Жасінта з Фацімы, маліцеся за нас.